17 цюкоў сена на суму каля 1300 рублёў не былі своечасова пастаўлены на баланс і знаходзіліся ў полі. Менавіта яны сталі аб'ектам злачыннай змовы ўлетку 2024-га. Карыстаючыся службовым становішчам, галоўны аграном гаспадаркі даў указанне трактарысту выкрасці і рэалізаваць маёмасць. Падчас праверкі высветлілася, што гэты эпізод для аднаго з фігурантаў не адзінкавы. Пасля галоўны аграном вывез хімікат са склада на асабістым аўто і прадаў. Як растлумачыла выконваючая абвінавачаных чакае 4,5 гады абмежавання волі і 150 базавых на дваіх, а таксама канфіскацыя аўтамабіля. Прыгавор у законную сілу не ўступіў і можа быць абскаржаны і апратэставаны.